Йоу. Один смешны разгон у нас ёсць на патрыёне, таму гэта подписывайтеся. Таму гэта лічыцца за... Вы даведаецеся пра найлепшых блогераў, якія не дажылі да гэтага часу. Што, усім прывітання, першы гікаўскі. Пераднавагодні. Што? Пераднавагодні. Перад Новогодні. О, слухай, выдатная назва для подкасту. Не буду думаць хаця б, што напісаць нового вокладца. Што у нас здарылася? Здарыўся Новы год, сканчваецца 24. Мы павінны яму падзякаваць, але не будзем. 2020.4. Так, я не ведаю, мне здаецца, дзесьці напрыканцы 2019-го ўсё пайшло па піздзе, і мы ўсё ніяк не можам вось ты і сейф загрузіць, бля. Ён крыху крашнуўся, гэтае вар'яцтва. Вадзім, прывітанне. Вітаначкі. А ці сачыў ты за ТГ? Вау! Я веду прямы рэпартаж адразу адтюль, як вы можете заўважыць, прям за маей спіной Джеф Кілі зноў прэзентуе нейкую карэйскую хуйню. Не, добра. Астробот усё яшчэ атрымлівае найлепшую... Спойлеры. Добра. Прабачце, гэта просто моя бабушка, якая была медіумом, яна мне, ведаеш, падказвае. Я гэта вырежу нахуй. Карацей, адбыўся у нас ТГ. Гэта што? Гэта The Game Awards, гульня году. На гэты раз, што вельмі здзівіла, Джеф Кілі не накарміў усіх гаўном. Нікога не зганялі са сцэны ў гэты раз? Так, просто нікога не пускалі на сцэну. Ну, ёсць адна асоба, якую не пусцілі на сцэну, і гэтая асоба стваральнік PlayStation, блядь. Галоўны інжынер. Хто ён такі? Слухай, ён пасля гэтага на канале Sony выпусціў 35-хвіліннае відэа пра то, як працуе PS5. Ну, вельмі прышпільна было, што ведаеш, той момант, калі Джеф Кілі такі у нас тут прысутнічае чалавек, які ўнёс вельмі вялікі ўклад у гульнявую індустрыю, то-то. Ён яго прадстаўляе, ён устае, ідзе сцэне, рэзка абрываецца кадр, і ўсё, ніхто не ведае, дзе ён. Все такі пуп-пуп. Ну, добра, і, ну... Бля, такі жарт ёсць, але толькі пусці яго, калі ласка, падкат. Дык вось, фішка ў тым, што чаму не пускалі, чаму ніхто не выбег, потому што ў гэты раз вакол сцэны былі, ну, тыпу, ведаеш, такія амбалы 2 на 2, блядь. Якія вашы гульні, блядь. Дык вось, карацей, што у нас? Будам крышачку, я не ведаю, як доўга атрымаецца у нас гэты падкаст, але мне падаецца, што мы прайдземся вельмі хутка, а потым будзем палову часу просто тупіць, маўчаць і гэтак далей, але у мяне я накідаў сабе спісачак гульні, якія былі цікавыя, якія былі нечаканыя, дарэчы. Вельмі шмат яны ажывілі франшыз, на якія ўжо ніхто, ну, тыпу, некаторыя людзі забылі пра іх. Ты ведаеш, што такое, например, Virtual Fighter? Ну, вядома. Ну, вось. Для тых, хто не ведае, гэта гульня 93-го года, якая выходзіла на аркадныя машыны. Яна просто культавая. Разумееш? Так, і анансавалі новую частку. Гэта як адзін з варыянтаў. Але прапаную пачаць не з самага пачатку, бо яны ўмею разброс. Карацей, першая гульня, якую нас анансавалі, гэта The Long Dark 2, які цяпер мае назву Black Frost The Long Dark 2. Гэта ўсё той жа выжывач. Гэта ўсё той жа выжывач у зімку. Ну, тыпу, я не ведаю, чаго можна чакаць ад выжывачу, у якім у любым выпадку, у самым пачатку гульні, табе трэба здабыць 2 палкі, каб зрабіць одну вялікую палку, каб ёй каб ёй здабываць камені. Ну, тыпу, гэта звычайная формула выжывача, але на гэты раз яны дадалі кааператыў. Будзе кааператыў, будзе, блядь, па трэйлеру бачна тое, што будзе нейкі горад, што калі я не памыляюся, то у першай частцы няма, выключна лес. Толькі лес нейкі? Так, у першай частцы быў выключна лес, а тут, вось, бач, і горад ёсць, і ёсць нейкая атамная станцыя. На Чарнобылі спрабуюць. Ну, слухай, Long Dark, першая частка, яна была такая, тыпу, там быў такі намёк. Карацей, гэта, я падаецца, вельмі хуйню смарозіў, называючы Long Dark звычайным выжывачом, бо гэта, мне падаецца, адзіны выжывач з нейкім такім наратыўным сюжэтам, які, ну, тыпу, цікавы, за якім цікава сачыць, які цікава неяк раскрываць. Што ты гугліш, я не бачу нават.
Я хачу паглядзець Выжываеш палавую дарку? ну тыпу просто як выглядаў геймплей першай часткі. Як звычайны выжывач. Нешта мне здаецца гэта будзе звычайны выжывач, але ў горадзе. Ну гэта будзе сумесь хутчэй за ўсё там будзе і горад, там будзе і далей лес і гэтак далей і плюс вельмі фанаты абрадаваліся, калі даведаліся, што там будзе кааператыў. Шкада, што я вось гляджу, зусім не паказалі ніякага геймплею, але як мы хутка зразумеем, гэта тыпу... Дзядзька, ранішні доступ будзе толькі ў 2026. Не паказалі? Дарэчы, гэта ТГА, у якім менш за ўсё паказалі гульнявага працэсу ў анансаванай гульні. Вось у гэтым ТГА. Так. Але гэты ТГА больш прыемны, чым ёсць нейкія факапы, пра якія мы магчыма паразмаўляем, але карацей так, Long Dark ранішні доступ будзе ў 2026 годзе, а выхад пакуль што невядома. Вось таксама нам яшчэ паказалі нечакана Ninja Gaiden гэта будзе 2D экшн, і ён распрацоўваўся студыяй, якая рабіла Blasphemous. Blasphemous. Ну так, я выбачаю за свой ангельскі. Вось, а для тых, хто не ведае, Ninja Gaiden гэта таксама адна з культавых серый відэагульн. Яна лічыцца тыпу дахуя хардкорнай. Так, асабліва калі вы гулялі ў 8-бітную версію, тыпу там просто отвал дупы. І нешта мне падказвае, што паколькі распрацоўшчыкі адны і тае ж самае з Blasphemous, то хардкорненька там будзе нармальна. Сракі будуць згарэць. Улічваючы, ну слухай, можа нават і ў Ninja Gaiden уклаліся крышачку такія людзі, як Larian Games. Таму што ты ж ведаеш гэту гісторыю аб тым, што у Blasphemous Larian укладаліся. Не ведаю, але, чесна кажучы, я не здзіўлены. Ларіаны таксама і ў прошлым годзе дырэктар Ларіана ў гэтым годзе же выходзіў на ТГА і толкнуў рэч пра, ну калі коротка, нармальна рабі, нармальна будзе, тыпу хопіць рабіць. Ой, давай пра гэтую рэч крышачку пазней паразмаўляем, бо гэта таксама вельмі файны такі смешненькі момант быў. Слухай, ну геймплейна выглядае прышпільна, выглядае як 2D экшн, як добры бадзёры 2D экшн. Так, ёсць нешта ад Blasphemous, ёсць нешта можа ад якогасьці Dead Cells. Вось, прышпільненька, прям у духе Ninja Gaiden, тыпу. Так. Чаму бы не? Гульня выйдзе на ўсіх пляцоўках адразу, то бок ПК, PS5 і Xbox у летам 2025 года. Хочу нагадаць, што там яшчэ ёсць Nintendo Switch. Магчыма. Нет? Ты сказал просто на ўсіх пляцоўках. Забей на Nintendo Switch. Nintendo уже никому не трэбны. Хутчэй будзе Nintendo 2. Ой, Nintendo 2. Выбачай, канівость. Ой, зашквар. Так. Таксама у нас калісьці была такая рэч. Ну, сярод людзей, калі выдвинули тэорыю аб тым, што Secret Level гэта анталогія тая самая, пра якую ты ўвесь час забываешся. Я ўжо вывучыў ад стваральнікаў смерць любоў робота, любоў смерць робота. Ён шчыра, ён выглядае як дарагая рэклама відэагульняў. І галоўная прэтэнзія фанатаў, магчыма, любоў смерць роботы была ў тым, што а пра Пакмана, чаму яно такое мрочнае, як яны маглі зрабіць рэкламу гульні пра Пакмана такой мрочнай. Вось вам адказ. Гульня Shadow Labyrinth ад Байнам Намка. Гэта гульня пра Пакмана. Ну, не зусім, як бачна, але ці ты ты Пакманам усяляешся, прышпілкі, слухай. Так. Рэальна Dark Pac-Man. Так. І ён, вельмі змрочны будзе, і, злавеснае адценне, гэтак далей. І, падаецца, што менавіта для гэтай гульні і рабіўся эпізод з мрочным Пакманам у Secret Level. І ты такі пуп-пуп-пуп, цікава. Ну, выглядае таксама... Паглядзім, ну, у Бандай Намка дастаткова добрая рэпутацыя. Я не памятаю, каб яны вельмі моцна зашкварыліся за гульнямі. Табе зараз у каментах напішуць 300 прыкладаў, калі яны абасраліся. Хаця, ведаеш, я сам не ведаю. Напрыклад. Я проста неяк настолькі не сачу за імі. Я памятаю шыкоўны Taken, который, дарэчы, Taken 8 взяў лепшы гэты файтинг.
на гэтым ТГ. Ну, тамагочы яны выпускалі. Наруто Узумакі. Ой. Ну, карацей, так. Будзе вось такі вось у нас новенькі Пакман. Ну, для мяне, ведаеш, з анонсаў толькі прышпільна, што гэты зрабіў чувак, які зрабіў The Last Guardian і Shadow of the Colossus, таму што гульні тыпу максімальна артовыя, такія незразумелыя. Ну, яны прыгожыя, але ж ну, насычанасць геймплею. Ось, ну, напрыклад, яны выклалі на дадзены момант няма назвы ў гэтага праекту і умоўна яго назвалі Project Robot. Ось его назвалі Project Robot. Ніхто не разумее, аб чым гэта, які будзе геймплей, але нешта мне падаецца, калі нейкі хлопчык лезе на велізарнага робота, гэта вельмі моцна нагадвае якраз такі хлопчык лез на нейкую пачвару. Shadow of Colossus. Не, яшчэ гэты божухна The Last Guardian таксама. Ну, The Last Guardian, там же толькі адна пачвара. Непасрэдна кіраваў, але там, тыпу, ён спрабаваў, тыпу, яму растлумачваць, што рабіць, тады гэта жывёла робіць. Ты ж пра эту вось маленькую, пра полурак, полухуй, ну, тыпу, так, пра лесу так, гэтую. Так. Ну, гэта крышачку іншае, як ты можаш пабачыць. У самым гэтым трэйлеру яны, тыпу, лезуць. Арт у іх, як заўжды, проста адвал пізды. Тыпу, ўсё максімальна стылёва, ўсё максімальна гэта па-японскі. Ну, бля, я не ведаю, мне неяк ввогуле, я тыпу не зразумею, такі, нешта дзіўнае. Нешта дзіўнае, нешта зноў гэта з патаённым глыбокім сэнсам, і ты такі, магчыма, будзе добра. Магчыма, Фуміта Уэйт, ён такі, я вам зраблю яшчэ адну Shadow of Colossus. Тут чакаеце вельмі буйны закінуты свет, ось пусты, дзе трэба вельмі шмат пацараваць на якім-небудзь маунце. Ось, магчыма, нават на гэтай галаве. Магчыма, чаму не. Гэта нагадвае маунты з Ульдуару. Ты не разумееш, аб чым я? Не вельмі памятаю. Ну, добра. Ну, блин, як заўжды, нічога не зразумела, нейкі прыгоженькі трэйлер. Але вельмі цікава. Так. Я не ведаю, будзем паглядзець, ні даты няма, ні платформ, на якіх яно выходзіць, няма. Так, тыпу, калісьці яно будзе. Калісьці яно будзе, да. Дарэчы, зноў-такі па ўсім гульням, якія выйшлі паказалі на гэтым ТТГ, там па большасці з іх ніякай канкрэтнай даты няма. Вось, ёсць у лепшым выпадку год. Вось, тыпу, плюс-мінус 2027, напрыклад. Ты хочаш сказаць пра... не, нават у Ведзьмара таксама няма назвы. Шкада. Так, карацей, далей у нас ідзе гульня ад кампаніі, якая распрацавала Сіфу, і гэта, блядь, футбол. Слухай, ну з іх геймплейнымі механікамі, мне здаецца, можа і... Ты пальцы зламаеш. І нешта прышпільнае атрымаецца. Але гэта так аддае гэтым... Галактик футбол. Не Галактик футбол. Карацей... Гэта Галактик футбол. Мне здаецца, чувакі Джетикса паглядзелі і такія, ебать, што там, дыханне. Ну так, у іх ёсць таксама нейкія здольнасці. Так, але мне гэта вельмі моцна Rocket League нагадвае. Ці Rocket League, так. Так, толькі замест машынак у цябе скінчкі. Бля, гэта ж такі патэнцыял для скіноў. Ну так, мне здаецца, толькі для гэтага і робіцца. Бля, у выніку будзе як і з Rocket League, і іх проста Epic Games выкупіць. І будзе туды, тыпу, не кросплей, а кросовер з Fortnite. Ну так. Чаму бы і не. Тыпу, тебе там... Заўжды цікава было, ці нармальна гэтыя кросплей, ну не кросплей, вось гэтыя тыпу івенты, дзе там, напрыклад, Дэдпул, ці шмат яны гульцоў прыносяць? Ці гэта забава толькі для тых, хто там умоўна ўжо нагуляўся ў звычайны Fortnite і тыпу, скінчык? Та не, мне падаецца, слухай, тых, хто гуляюць Fortnite, у іх няма такого, што вось я выйду, а потым ведуць нейкі скін, і я зайду зноў і буду гуляць далей. Яны, тыпу, гуляюць і ўсё, выйшаў новы скін, ну добра, можа куплю, а можа не куплю. Выглядае як сесіёнка на 10 хвілін за матч, вось, і, тыпу... Не, ну слухай, я хочу сказаць, што прыемная анімацыя. Тут ёсць вратары нейкія, і так. Незразумела, тыпу, ці тут будзе нейкія каманды 5 на 5. Так, ці гэта будзе як у Rocket League, калі, ну, тыпу, кожны сам робіць. Кожны сам за сябе. Не ведаю, ну мне падаецца, будзе нейкі там абараняючы варатары і ўсё.
і яшчэ 3 будзе вось. Ну вось якраз табе тыпу роля абараняючага, роля варатара і 3 ролі атакуючых. Магчыма. Хіл ДД, ой, 3DD хіл танк. Слухай, атрымліваецца гэта Marvel, што там, Rivals? Да. Я, дарэчы, спампаваў гэта сабе на Xbox і такі, я зразумеў, гэта я ўжо гуляў, толькі ад Blizzard. Такі добра, і скіпнуў. Ну, слухай, ось датычна гэтай гульні, у яе прыемная анімацыя. Так. Ну, ты слухай, у яе бачна, ну, можа і не замах на распрацоўвалі... Вось, але у чувакоў была хвіліна на тое, што яны маглі нешта паказаць, і яны вырашылі паказаць, тыпу, геймплей. Вось за гэта плюсік. Не шмат хто так можа зрабіць. Улічваючы, што гэтая кампанія распрацавала Сіфу, у якой вельмі прыемная анімацыя. І то я не здзіўны. Цікава, ці будуць тут анімацыі, вось як у Dark Souls. У плане, настолькі яно залежна ад таго, як ты пражымаеш, як у Сіфу, як у Dark Souls, як і так далее. Тыпу у таймінгі? Так. Прычым заўваж тое, што у іх ідзе... ну так. У іх, карцей, ось ты бачу, там ідзе нейкая лакацыя, тыпу там за самым полем, але у варотах звычайнае поле за сеткай. Так. Прикольна, прышпільна. Вось, выйдзе таксама летом 25-го вельмі шмат гульні добрых выходзіць 25-м годзе. Яны як заўжды падвінуцца. Ну, лічуць, што там ёсць рызык выхаду GTA 5, то хутчэй за... Ой, GTA 6? Якая GTA выходзіць? 6. Я 5-ю яшчэ не прайшоў, таму я не ведаю. Я 4-ю не прайшоў. Апошняя, якую я прайшоў, была Сан Андрэас. Потым, ну, ведаеш, потым у мяне потрапіла там Diablo, Neverwinter Nights і ўсё. Тыпу, гульні, акрамя RPG-шек, у мяне просто перасталі існаваць. Нормально это. Што, наступная гульня? Тыпу... Пачакай, слухай, у нас жа ёсць паміма гульня яшчэ і намінацыі. Напрыклад, лепшая гульнявая рэжысура Астробот. Экшн-прыключення, дарэчы, таксама лепшыя экшн-прыгоды. Я бачу, як ты зрабіў шоу-ноты, прабач, ты перебіваю, і вось яно ж літаральна на ТГ так і было. Тыпу, яны паказваюць пачку трэйлераў, пасля гэтага выходзіць кілі і такі лепшы наратыў, метафор, лепшы дырэкшн, метафор, лепшая сямейная гульня, Астробот і наступная пачка трэйлераў. Так я на гэта і быў, тыпу, акцэнт. Так я разумею, просто типу вось што зрабіць, ну, таму што паграбаш, я на ТГ прадаюцца. Я вось тут. Да, ты ж там. Зразумела, яно ўсё прадаецца. Господи, ты такі дзіўны, блядь, ты бачу, колькі там рэкламы гач было. Блядь. Карацей, наступная гульня, і што самае цікавае, гульня, якую я буду чакаць, хутчэй за ўсё. Але мне б яшчэ каго-нибудь знайсці, з кім можна было пагуляць, было б ввогуле прышпільна. Карацей, гэта гульня ад Hazelight. Калі хто не зразумеў, хто гэта тыя, хто распрацаваў A Way Out і It's Take-Two. Так, да. То бок гэта зноў будзе кааператыўная гульня на дваіх так. З механікамі, якія змяняюцца адна за адной, як у іх гэта звычайна і адбываецца. Кожныя 15 хвілін гэта гульня з платформера ў шутер, у раллі. Так. Ёсць крышачку вядома пра саму гульню, тое, што две дзяўчыны, дарэчы, так, ты гуляеш за двух дзяўчын, якіх пагружаюць вось у такія... якіх пагружаюць вось такія камеры, але выпадкова две дзяўчыны ў адной камеры. І гэта, тыпу, як віртуальная рэальнасць, але крышачку большее паглыбленне. Не ведаю, на маім Oculus, мне здаецца, такая ж графіка. Табе здаецца? Конечно, не здаецца. Ну так вось. І цікавы факт. Каб гуляць у гэтую гульню, дастаткова, ну, каб гуляць удвух, дастаткова набыць одну копію. Ты можаш пашырыць сабе. Просто варыянт паклікаць чалавека пагуляць на спліт-скрыне таксама застаецца. Не, ну, ты можаш... Я вось, тыпу, я б на гэта грошы занёс. Хутчэй за ўсё так і зраблю. Гэта выглядае вельмі прыгожа. Плюс гэта не тое, што у цябе усю гульню адна і тая ж механіка зразу раз. Не. Гэта будзе розныя механікі, кожныя там умоўна 30 хвілін. Нават тут можна заўважыць, што нам уже показалі 10 тыпаў геймплею, мне здаецца.
Так. Я не ведаю чаму, слухай, она мне нагадвае тыя часы, калі быў папулярны Crash Bandicoot. Вось это прыблізна не такая ж графіка, не такі ж сусвет, але вось вогуле нейкі дум. Вар'яцкі платформінг, ён тыпу вось як у Crash. Тут ёсць файны момент, калі двух гэтых гераінь ператвараюць яны ператвараюцца ў сасіскі. І ты гуляеш за сасіскі. Галоўнае, каб не як у мультфільме гэты поўны раскалбас. Бля, гэта такі паскудны мультфільм. А вельмі шмат каму падабаецца. Тыпу, сасіска. Ну вось, карацей, гэтую гульню я чакаю. Магчыма. Яны тут у скалапендру ператвараюцца. Божух, яны не ператвараюцца. Ты, хто нас слухаюць у аўдыо, ці што, можаце зайсці паглядзець відэаверсію, но геймплей насамрэч прышпільны. Яны не ператвараюцца ў скалапендру, яны ўдвох на адной скалапендры проста. Ну так. Вось, тут вогуле з драконамі. З драконамі, як мінімум, я заўважыў 3 механікі ў іх. Это калі у тебя маленький дракон, потом у тебя цмок, потом у тебя цмок подлеток, вось, а потом у тебя дорослый цмок, на якім ты ўжо можаш летаць. І гэта просто, гэта нават я упэўнены, што тут і паловы механік гульні няма. Тут вогуле нейкі трон пачуўся. Гэта нешта ад Тоні Старка. Цудоўна, слухай, цудоўна. Выглядае прышпільна. Гэтую гульню я буду чакаць. Гэтую гульню я чакаю, яна выходзіць, у яе нават ёсць, вось яны свінкі, яны сасіскі. Прышпіл. Карацей, гульня выходзіць 6 сакавіка 2025 года на ПК, PS5 і Xbox Series. Я, вось, па-першае, калі вы не гулялі у It Take-Two, бярыце сваю дзяўчыну, вы пасрэцесь абавязкова. Так, ці хлопца, і гуляйце ў яе разам. Вы пасрэцесь, але з часам... Так, з часам усё будзе добра. Але кайф. Падабайка. Просто падабайка. Карацей, што яшчэ ў нас? У нас яшчэ ёсць лепшы наратыў, гэта метафора і фантазія. У нас тут у выніку з нашай последняй рэкламай... Да ёб твою мать! Зараз, Лёша, бачыш. У выніку з нашай апошняй рэкламай перакладу героя меча ды магіі на беларускую мову, спасылачка недзе ўнізу ёсць на гэты пераклад, забаранілі казаць літару Z, як я разумею. Вось. І зараз гэта не метафора рэфантазія, а метафора рэфантайо. Рэфантайо. Гэта вар'яцтва, конечно. Гэта, канешне, вар'яцтва. Галоўны трэйлер, які паказалі на гэтым ТГА, гэта галоўны трэйлер, мне падаецца, не толькі гэтага ТГА, а ўвогуле за апошні год. Не лічуючы... Мне здаецца, гэта галоўны анонс году. 100% можна так лічыць. Слухай, GTA 6 яшчэ была. Гэта божух, на што там GTA? Карацей, так, гэта 4-й Ведзьмар. Пераклад трэйлера якога ўжо ёсць на беларускую мову ад каманды «Мой родны гук». Вельмі раджу пайсці паглядзець, паставіць падабайку і перадаць прывітанне ад першага гікаўскага. І грошыкаў на пераклад уладара персцёнкаў. І грошыкаў, ой, таксама ў іх ёсць яшчэ пераклад уладара персцёнкаў, які грошкі, на якія яны збіраюць. Там ёсць цір-ліст з плюшкамі, якія вы атрымаеце за свой уклад, але нават, некалькі цэнтаў зробіць добрую справу, таму калі ласачка данаце сваім, асабіста калі яны робяць пераклад рэжысёрскай версіі валадара персцёнкаў, гэта ж 4 гадзіны перакладу. Суд. Карацей, трэйлер Ведьмара. Я просто хочу выказацца, таму што вельмі шмат гаўна вылілася на гэты трэйлер, як па мне, раз'ёбны. CD Projekt далей у сваіх ведзьмарскіх гульнях просто пераследуюць мэту просто абагуліваць розныя агульнаславянскія міфы, не толькі польскія, там украінскія, беларускія, якія просто усё, што яны маглі начапаць, мне здаецца, яны начапалі ў гэты трэйлер. Хто бы быў лепшым галоўным героем для гэтага, мне здаецца, былі пытанні, калі б гэта была б не Цыры. Бо вельмі шмат і шутак было аб тым, што наступная галоўны героем наступнай часткі Ведзьмара будзе Цыры. Чаму усе здзівіліся гэтаму, я не разумею. Асабіста, добра, ёсць іншы шлях
гэта зрабіць як у кіберпанку персонажа, якога ты можаш стварыць сам. Ведьмара, Слухай, якога нельга ствараеш выключаць сам. такі варыянт. Так, але свет кіберпанку больш гібкі і больш лёгкі для неафіта, так сказаць. То бок гэта просто по факце у тебе ёсць свет, дзе ёсць кіберпанк. Так. А ёсць ведьмар, які напісаны па сцэнарам кніг, герояў, якіх ты ведаеш, і тыпу выпускаць просто вось наце вам рандомнага героя, ніяк не прывязанага ні да мінулых частак, ні да літаратуры. Ну, гэта таксама неяк дзіўна, як мне падаецца. Магчыма, я не правы, можете пайсці ў каментарах мне накідаць. Але што вядома на дадзены момант пра 4-ю частку ведьмара? Тое, што выйдзе яна не раней за 27 год. Гэта па-першае. Па-другое, CD Projekt 10 разоў адкладзе, як заўжды. Так, па-трэцяе, яго падзеі адбываюцца праз 2 гады пасля 3-й часткі. Вось цікава, атрымліваецца, што кананічная канцоўка, гэта тая канцоўка, дзе Цыры стала ведьмачкай. Да, дзе Цыры стала ведьмачкай, я лічу, дарэчы, самай найлепшай, тому што яна мяне больш за ўсё задаволіла. І гэта першая канцоўка, якую я выбіў сабе. Вось, і я не ведаю, як так атрымалася, таму што я як потым пачытаў, там вельмі шмат умоў было для таго, каб яе выбіць. Так. Вось. Слухай, тут вонь жа была яшчэ наконт таго, што тыпу не існуе ведьмачак, але насамрэч тыпу не ўзгадваецца ведьмарак просто, а іх не тое, што не ўзгадваецца. Сэнс у тым, што ведьмары самі па сабе былі крыху такімі, ведаеш, сексістамі. Скажем ну так. Яшчэ. Яны паспрабавалі некалькі разоў правесці абрад травамі на дзяўчынках, яны памерлі. Яны такія, ну, магчыма, дзяўчынкі не могуць становіцца вядзьмаркамі. Але Цыры старэйшая кроў. Якая хутчэй за ўсё гэта... І слухай, вось, блядь, калі гісторыя пра Цыры, хутчэй за ўсё у гульне адной з першых рэчэй, што табе распавядуць, гэта будзе ці цэнтральны сюжэт, як яна стала ведьмаркай, ці гэта будзе часткай сюжэту, дзе нам распавядзецца, як яна стала ведьмаркай. Бля, гэты ланцуг, які яшчэ Геральт у першай часткі выкарыстоўваў. Секс. Вось, і, дарэчы, гэты ланцуг будзе сапраўднай зброі Цыры. То бок гэта не проста яны зрабілі для сінематыку. Па афіцыйным звесткам ён будзе выкарыстоўвацца як зброя у самой гульне. Яшчэ актор агучкі, не памятаю каго, ці то ведьмара, ці проста актор агучкі, які ўдзельнічаў. Ты пра Егора Камбэга? Ён заспойлерыў тое, што... Ён заспойлерыў, яму далі такіх пиздзюлёў. Так, і яму далі вельмі моцных пиздзюлёў за гэта. Але дзякуй яму за гэта. Так, і вельмі з'явілася цудоўная тэорыя ў інтэрнетах аб тым, што, тыпу, давайте зробім Геральта апошнім босам Гівінта. Слухай, ну нормально было. І все такія, так, цудоўна. Вельмі шмат воні паднялася з-за гэтага, бля, але трэйлер гэты, тут няма багоў, тут толькі пачвар. Я такі, бля. Слухай, я не ведаю, ад мяне просто падабаецца. Цыры, секс. Як па мне, Цыры, цалкам секс. Хутчэй за ўсё гэта будзе next gen, трэба будзе абнаўляць кансоль. Ёсць пытанне з нядаўніх інтэрв'ю, ёсць пытанне аб тым. Дарэчы, дзіўна тое, што яны перазапускаюць трылогію, ну, тыпу, пачынаюць новую трылогію, але пачынаюць з лічбы 4. Карацей, ёсць размовы аб тым, што цяжкасці будуць выключна з Xbox Series S. С X-ом, магчыма, ўсё будзе добра. Ну, так, все роўно трэба абнаўляцца. Але паднялася вельмі шмат гаўна ў гэтых вашых інтэрнетах наконт таго, што як я магу гуляць за жанчыну. І вось, блядь. Блядь, ніякай, не гуляй, пиздец. Мне вось цікава, ну, не гуляй, нахуй ідзі просто, і ўсё. Просто вось, калі ў мяне ёсць магчымасць стварыць персонажа ў відэагульні. За Цыры ў 3-м ведьмары, мне цікава. Дзядзька, як яны гулялі ў Tomb Raider? Мне здаецца, ты, хто крычыць зараз Tomb Raider не ведаюць. Магчыма. Новыя Tomb Raider існуюць, прабачце. Так, асабіста новыя, так. У мяне, я не ведаю, як у нашых слухачоў, але у мяне, калі у мяне ёсць магчымасць стварыць персонажа ў відэагульне, я ствараю жанчыну. Ну, тыпу, мне просто прыемней за яе гуляць. Я заўжды, вось, калі мне адзіная гульня прапануе нейкую знешнасць стандартную, я раблю яе. У мяне адзіная гульня, якая была
якой я не ствараў мужика, гэта быў кіберпанк. І выключна з-за таго, што я не хацеў рамана з Джуді Альварес. Вось. Таму што гэты персанаж гаўно. Я ведаю, што нават у нашай элітарнай суполачкі ёсць чалавек, які вельмі моцна ухваляе Джуді, але не, нахер Джуді. Панам Палмер, толькі панам. Згодны. Вось так. Ты нават не гуляў кіберпанк, так, але я паглядзеў усё на ютубе. Ну, добра. Так што панам, я ведаю яе квест нармальна. Яна потым яшчэ врываецца табе ці што дапамагчы ў канцоўку. Ну, так. Карацей, Ведьмар 4, магчыма, 2017 год, але гэта яшчэ... 2027, выбачаюсь. Вельмі шмат гаўна паднялося нават і-за знешнасці. Ты ж бачыў гэтыя фільтры, дзе яе рабілі тупа, я не ведаю, бімба-унітазам нейкім. Ну так. Дзе такія, вось, вот за такую я б гуляў. Ну, табе не сраць, за каго гуляць. Ты спіну бачыш. Так, гэта па-першае... Валасы белыя, значыць Геральт. Дзядзька, а ты памятаеш, як выглядаў Геральт у першых трэйлерах Ведьмара? Ён-то не выглядаў так, як ён выглядаў у гульне. Гэта па-першае. Магчыма, знешнасць Цыры яшчэ зменіцца некалькі дзесяткаў разоў, пакуль выйдзе гульня. Так, гэта для іх цалкам нармальная. Я што не ведаю. Ведьмара 4-го я чакаю, я ухваляю. Ну так, занесем. Занесем, абавязкова. Глядзі, у дадатак, як гэта апошні тэзіс, хочу сказаць, што CD Projekt, окей, яны выпускалі гульні ў кепскім стане, яны іх потым дапілівалі, але там ніколі не было пытанняў па сюжэту якомусьці, ён заўжды быў цікавы. Яны зрабілі 3 часткі Ведьмара, усе 3 цалкам раз'ёбныя былі на свой час. Ад'ебіцеся ад іх, дайце ім рабіць сваю справу. Дырэктар кампаніі, якая распрацавала Сталкер, недавно даваў інтэрв'ю, і ён сказаў, што так, мы маглі перанесці Сталкера другога, але мы вырашылі гэтага не рабіць і вырашылі правіць багі. Бо лепш мы будзем правіць багі, чым мы выпусцім хуёвую гульню без цікавага сюжэту. Гэта цалкам здравая мысля. Дарэчы, нядаўна выйшаў патч на 119 гігаў. Так што ідзіце там Alive уключылі, калі што. А колькі ў соотношэнні? Ну, вось я зараз хочу паглядзець. Тут вельмі шмат анонсаў. 3,8 ляма на ютубе. Гэта, дарэчы, самы праглядваемы трэйлер з ТГ. Ну, слухай, яна не дзіўна насамрэч. Ну так. Лепшая сямейная гуля. Ось так нечакана. Астработ. І магчыма, чаму добра, не? Да. Калі нармальныя платформеры бяруць сабе нейкія ўзнагароды, калі ласка, тыпу... Так, нейкія ўзнагароды, разумееш, блядь. У тым-то і праблема, што не толькі нейкія ўзнагароды яны беруць, блядь. Добра, лепшы мультиплеер цалкам заслугованы Helldivers 2. На гэтым же увесь год як выйшаў, то так і ебалі. На дадзены момант, дарэчы, прям падчас вельмі крутая прэзентацыя была ў Helldivers, яны анансавалі дадатак, які ўводзіць 3-ю фракцыю ілюмінатаў. Так, ведаю. І гэта ўсё адбылося так, што выйшаў чэл, які робіць... Кажется, калі ты запускаеш гульню, ты бачыш гэта відэа, дзе стаіць чалавек, тыпу, табе самы час запісацца ў ряды Helldivera, і выйшаў гэты чувак, вось, у касцюме Helldivera і такі, новая пагроза. І ведаеш што? За 3 дня людзі знішчылі ўсіх ілюмінатаў на карце. Блямба. Ну, слухай, пусть гейммастера гэта... Іх перезапусцяць, гэта зразумела, але, сам факт, за 3 дні яны цалкам знішчылі ўсіх ілюмінатаў на карце. Там, каб ты разумеў, онлайн з 15 тысяч, умоўна, ці 30, я, дарэчы, не памятаю дакладна. 150 тысяч рупікі. Ну, слухай, малайцы, няхай. Arrowhead робяць рэчы. Калі б не гэты ход з прывязкай да PSN, мне падаецца, онлайн бы сильна моцна. Ён бы прасеў, але выключна з-за таго, што Arrowhead вельмі доўгі час цягнулі з новым контентам. І ўсё, то бок. Яны не давалі нічога новага. А там яшчэ, дарэчы, і калаба з Killzone другім у іх выйшла. Хто-нибудь памятае, Killzone быў такі шутер ад Sony? Так, і ён быў вельмі паспяховы, і Sony вырашыла, што лепей яны будуць рабіць, ведаеш, розныя гульні са стэлсам у траве. І больш Killzone ніхто не бачыў. То так. Карацей, далей у нас ідзе новая частка Dying Light.
Але ведаеш, у чым прышпіл? Гэта новая частка Dying Light павінна ісці была як дадатак у геймпасе. Але разрабы вырашылі убраць, карацей, павернуць грошы за геймпас людзям І прадаваць яе. і прадаваць яе як асобную частку гульні. Слухай, калі яны лічаць, што гэта неяк там вельмі моцна адрозніваецца. Гэта зразумела цалкам, што з якіх хуёў. Ну, так. Ну, слухай, была одна уже такая кампанія невядомая, Blizzard называецца, яны хацелі за сваю гульню Overwatch браць грошы як Overwatch. Ладно, у іх там была слухай, на фрі-ту-плей модель атрымліваць. Ну, слухай, я не ведаю. Ну, абасруцца. А навошта трэба? Ну, так. Не, слухай, магчыма, Dying Light гэта такая серыя гульні, мне не зразумелая, але ж людзі любяць зомбі-экшаны, зомбі гэтыя усе хоррор-шутары, а тут яшчэ новая, тыпу, звычайна ты бегаеш у Dying Light пасярод горада, а тут яшчэ табе лес з'явіўся, і, дарэчы, ноччу тут ёсць момант, дзе вось гэты момант, і яно выглядае сапраўды жутка. Так, але гэта не геймплей. Чаму? Таму што, чувак, гэта геймплей на відэо. Так, тут усё крычыць аб тым, што гэта прэ-рэндэр. Таму зноў-такі яшчэ адна гульня без геймплею, якая проста тыпу окей. Ну, слухай, ніколі не разумеў хайпа па зомбі-выжывачам і ўсім гэтым. Зноў-такі лета 2025, вось Steam, Epic Games Store, Xbox, PlayStation, калі ласка, усё што заўгодна, але мне здаецца яшчэ ў будучым. Хаця я не ведаю, слухай, 5,1 мільён праглядаў. То бок атрымліваецца са сваім 3,8 мільёна гэты Ведьмар не так-то і самы праглядваемы. Але ж ты гэта глядзіш на яком канале? Dying Light. А Ведьмар быў, калі я не памыляюся, на канале... Так само на канале Ведьмара мы глядзелі. Слухай, у мяне тут VidIQ паказвае гэтае божухна. Ну, у іх тут просто вельмі дзіўныя скачкі. Таму што вось ад моманта прэзентацыі праз 2 дні было 553 тысячы. Ну, вось глядзі, на IGN у Ведьмара 87 мільёнаў праглядаў. Ну, окей, ладно. Ну, тыпу, ёсць адчуванне, што крыху накручаныя прагляды. Таму што з першага па другі дзень у цябе 37к праглядаў было, а потом за один дзень хуяк лям 100, лям 800, 2,9 і тут так нечакана ўжо 4,5. Дядька, а у Dying Light на канале IGN ведаеш сколькі праглядаў? 171 тысяча. Ну вось, і мне здаецца, мы адказалі на пытанне. Ты думаеш, усё настолькі дрэнна? Ну, хер яго ведае. Магчыма. Я не здзіўлюсь. Красей, ввогуле, не жду, не цікава. Нахер. Лепшая гульня, што закранае сацыяльныя праблемы. Never let you go. Красей, Never гэта экшн-платформер, калі што. Калі ёсць і на Nintendo Switch, дарэчы. Магчыма. Трэба і паспрабаваць. Хер ведае. Наступны анонс гэта у нас Elden Ring Night Rain. Вось спін-офф па Elden Ring вось з кааператывам. Я б не сказаў, што гэта спін-офф. Гэта нейкая асобная гульня. У мяне ёсць некалькі пытанняў да яе, ці будзе яна прадавацца. Па-першае, патлумачу, што гэта, як гэта будзе выглядаць. Гэта гульня, у якую ты заходзіш ці адзін, ці ў трох, у двух нельга е гуляць, толькі ці аднаму, ці ў трох. Ёсць 8 класаў, ты абіраеш адзін з гэтых класаў, ты заходзіш на умоўную карту, гэта карта з Elden Ring, калі я не памыляюся, але яна пераробленая. У цябе ёсць 3 ночы. У цябе ёсць тэрыторыя, якая з часам пачынае сужацца і на апошнюю ноч пераводзіць, сужаецца да галоўнага босу уладара ночы, калі я не памыляюся. І ў цябе ёсць яшчэ папярэднія 2 ночы да гэтага, якія ты фарміш іншых босаў. Monster Hunter гэта называецца. Гэта называецца Monster Hunter, так. І вось, тыпу, у цябе ёсць 3 ночы, і там умоўна сесія цягнецца паўгадзіны. І потым тебе выкидываю хаб, нават калі ты прайграў, табе даюць нейкія плюшкі, і аўтары ўжо пацвердзілі тое, што будуць босы з гэтага, з Dark Souls'а.
Кароче, гэта просто такі Таксама. Monster Hunter ад Bandai Namco, які спрабуе гэта манетызаваць, скажем так. Так, Типу, любіце але драчыць ведаеш, у босікаў, чым вось вам, прикол? калі ласачка, сесіёначка. Ну вось цікава, як гэта будзе гуляцца, бо, напрыклад, яны нейкія механікі парэзалі, у цябе не будзе ніякага ўрону ад падзення, напрыклад. Вось. Вельмі шмат людзей, якія памерлі на платформах у Dark Souls зараз такія, а чаму не раней? Так вось. Да гэтага яшчэ мне цікавы момант кошту. Ну, типу, Будзе яна прадавацца як паўнавартасная гульня? ці гэта фры-ту-плэй увогуле будзе, таксама не Наўрад ці гэта будзе фры-ту-плэй, дзядзька. Ты уяві, Мне здаецца, там... што калі гэта не будзе фры-ту-плэй, пасля запуску Гэта я ўпэўнены. нікога не застанецца. Людзі прыйдуць пафармяць босікаў і ўсё. Таму што мне здаецца, што контент яны, калі гэта не фры-ту-плэй, яны не смогуць падвазіць контент настолькі хутка, наколькі там можа там. Дзядзька, праблема ў тым, што ў цябе ёсць дахуішча босаў з усіх тваіх частак гульняў, і ў цябе просто ты падкручваеш к этому рандамайзер, і ў цябе кожны заход новы босс, новая лакацыя, новы босс, новая лакацыя. Вось і ўсё. І, дарэчы, да гэтага яшчэ ў цябе будуць выпадаць нейкія, ну, табе выпадаюць не толькі рандомна нейкія рэчы, зброя ці яшчэ нешта. Табе яшчэ таксама рандомна выпадаюць нейкія бафы. Вось. Што можа ўплываць, як мне падаецца, на твой геймплей. Monster Hunter. Monster Hunter, але без вось гэтых усіх дадатковых чагосьці там. Не ведаю, я ніяк не быў зацікаўлены ў Elden Ring, нягледзячы на то, што я ў яго пагуляў. Вось, неяк я вельмі моцна расчараваўся ў усіх гэтых соулз-лайках. Мне гэта, не ведаю, можа проста не маё. Мне гэта і ніколі і не падабалася. Ну так, вось. Найлепшая мабільная гульня Балатра. Слухай, яна на дадзены момант у Apple Arcade, яна бесплатная. Але, ну, не, добра, табе трэба падпіска Apple Arcade. Ну, вось мне неяк не туды тыкнуў. Афіцыйны трэйлер. Якая розніца, можна, типу... Ну, што? Так, ладно, лепей афіцыйны трэйлер. Ну, чаму б не паказаць Айзека? Балатра — гэта покерны рагалік, вось. Покерны рагалік, у якім, я так зразумеў, карты існуюць пастольку. Так. Я хацеў яго паспрабаваць, але у мяне то не было часу, то не было 9 евро, каб яе набыць. Вось, і выніку, я не ведаю, яна, ну, па-першае, гэта ахірэць, які нечаканы выпадак, калі на гульню года намінуецца гульня, створаная аднім чалавекам, бо я не магу згадаць, за 10 год правядзення Stardew Valley хіба намінавалася на гульню года? Не, ну, слухай, вось ты зараз сказаў, і я вось менавіта пра намінацыю гульня года. Ну, магчыма, так, але Stardew Valley ў любым выпадку гэта гульня таго года, калі ён выйшаў, там, тыпу, варыянтаў не шмат. Што б там не выходзіла, як па мне. Уяві там Зельда. Такі, у сярдзечка. Што зрабіць? Ну, слухай, ну... Карацей, хто спрабаваў Балатра, калі ласка, напішыце нам у каментарах, ці можа варта, так. Таму што мне таксама цікава, але мяне крыху засмушчае тое, што гэта тыпу картачная гульня. Ну, вось так, і тыпу покер? Дзіўна, але, ну, калі ласачка, напішуце, нам патрэбны ваш фідбэк. Лепшы файтинг гэта Tekken. Tekken, вось, заслугова. Я бачу. Гэтага, тыпу, зрабілі. Я бачу геймплей, я бачу сюжэт, кажуць, цудоўна. Я паглядзеў. Я таксама паглядзеў праходжанне на Ютубе. Вось, чалавека там зноў кагосьці скінулі са скалы, усё заебісь. Цудоўна. Вось, не змяняюць сябе. Што, наступна, нечаканы трэйлер. Мне вельмі падабаецца, як яны назвалі гэтую намінацыю, я яе проста зачытаю. Гэта... Намінацыю? Ну, не намінацыю, тыпу, геймплейны трэйлер працягнення вядомай РПГ. Там ёсць яшчэ цікавы момант, калі яны такія ад стваральнікаў такой-то гульні, ад стваральнікаў такой-то гульні, ад стваральнікаў Fallout 3. Вось, студыя, якая стварыла і там будзе ось Fallout, гэта прышпільна. Але вельмі нечакана было, я ахірэў, калі ўбачу, Neverwinter Nights 2. Так, і іх так зусім там было.
Першы за Outer Worlds я набыў, спрабаваў яго двойчы ці Fallout 3 прайсці. New Vegas. Я не ведаю, не маё, ну не магу я, тыпу, не цікава, банальна не цікава. Дядька, Obsidian, яны робяць вельмі добрыя RPG. Вось. Нават той же самы Fallout New Vegas, той же самы Neverwinter Night, ты павінны ведаць. Так, я вельмі шмат часоў Ну, вось. у Neverwinter Night 2. Праблема першага Outer Worldsу тое, што ён, тыпу, там 20 гадзін. Табе мала, ты не паспеваеш. Ты такі, бля, я хочу яшчэ, але яна такая херакс, і ўсё, тыпу, мы скончылі. Да відзення. І тут выходзіць анонс другой часткі. Ты такі, вау, прышпільна, другая частка, а потым ты узгадываеш, што акрамя Outer Worldsу у Obsidian павінны выйсці Evout. У 25-м годзе. І тыпу... І ты такі, блядь, а цікава, як калі яны вы яе гэтым усім рабілі? займаецеся? Калі вы ўсім гэтым займаецеся? Калі вы гэта ўсё паспяваеце рабіць? Якая з двух гульняў акажацца гаўном? Ну, я спадзяюся, я не ведаю. Мне падаецца, што не вельмі шмат што зменіцца ў другім Outer Worldsу у параўнанні з першым. Таму у мяне вельмі вялікая надзея на Evout, але так абасрацца языком нешта ляпнуць, каб твою гульню пачалі адмяняць прадзамовы, гэта трэба ўмець. Вось. Але у мяне вельмі вялікая надзея на Evout, як на гульню, якая мяне зацягне на некаторы час. Вось неяк так. Дарэчы, пра Evout не было ні слова на імпрэзе. Спойлеры. Самая чаканая гульня GTA 6. Ну, гэта заслугована. Лідарка сталінскага галасавання гэта Black Myth Wukong. Гэта зразумела, там не шмат было варыянтаў, чесна кажучы. Так, варыянтаў. Далей, таксама вельмі нечаканы працяг, які, вельмі нечаканы анонс. Гульня, якая вельмі далёка ад нашага СНГшнага. Вось, бо ў нас яна была не вельмі папулярна. Таму што першапачаткова выходзіла на PlayStation 2. Так, самае цікавае, што гэтая гульня, яна вельмі папулярна была ў ЗША ў свой момант. Так, і ў Японіі таксама. Так, і ведаеш, што самае смешнае, яна цалкам правалілася ў ЗША па продажах. Ну, там, слухай, наколькі я магу памыляцца, але мне здаецца, што вось якраз такі ў першай часткі гэтай гульні, а ці што мы кажам пра Акаме, вось, там быў нейкі геймплейны момант спачатку, ці трэйлер быў нейкі, тыпу, гэтая кат-сцэна. Не, геймплейны момант, які вельмі моцна адталківаю, але, ну, тыпу, як гульня, якая, хаця, добра, ёсць прыклады гульні, якія яны, тыпу, прям, вау, гэта вельмі паспяховая гульня сярод, тыпу, геймеру, але яна цалкам правальваецца ў продажах. Ну, так. Гэта сумна, але вось вы... А? Ну, слухай, яна ж культавая ў выніку стала. Так. І вось пра багіню сонца выходзіць другая частка. Так, гульня ўвогуле пра багіню сонца Аматерасу. А калі нагадаць, як выглядаў геймплей выглядаў як тое, што ну, тыпу, вы дапамагаеце файціцца тым, што вы малюеце розныя рэчы сцікам. Вось, там з'яўляецца, тыпу, як кістачка, яна такім у прышпільным японскім стылі дамалёўвае нешта. Так, у яе я, конечно же, ну, ніколі не гуляў. І гуляць не буду хутчэй за ўсё. Ну, слухай, я не ведаю. Бо выглядае яна, я бачыў калісьці яе і арт мне вельмі спадабаўся. Яно вось быццам бы ўсё вось гэтымі фарбамі так намалявана прыгожанька, такі вось так. Карацей, магчыма, нехта чакае, хто ведае. Лепшы дызайн гуку. Ну, тут, слухай, як бы сена, да яе ж не даебацца, што яе нейкі херовы дызайн гуку. Але ж, дядзька, праблема ў тым той, што мінулая частка таксама, калі я не памыляюся, гэта актрыса, якая сыграла галоўную персанажку, яна ўзяла лепшую акторскую ролю. Ты тут? Да, зараз. Ну, вось. Калі я не памыляюся, яе, я табе нават магу... Меліна Юркінс. Вось. За першую частку яна таксама ўзяла лепшую акторскую гульню. Ну... І ў гэты раз яна ўзяла. Але, як я разумею, там адна тусовачка разам з усімі гэтымі вашымі Джефамі Кілямі. Так. Вось, наступная гульня, анонс якой я чакаў, гэта 4-я барда. І калі я ўбачыў гэты анонс, я спачатку такі, яны нарэшце
подцянулі графло будзе вельмі прышпільным. Дарэчы, калі хто не глядзеў, паглядзіце трэйлер, там прышпільная музычка грае. Вось, і ты глядзіш гэты трэйлер, ты такі, вау, нешта новенькае, як прышпільна ўсё выглядае, а потым табе пачынаюць паказваць геймплей, і ты разумееш, што гэта літаральна тая ж самая барда. Гэта літаральна тая ж самая барда, толькі там крышачку колер падкруцілі ўніз. Ну, тыпу, яна стала не такой яскравай, як яна была. Яна стала менш яскравай. Як мне, магчыма, гэта мне толькі падаецца. Але таксама, ўсё тое ж самае. Ёсць 4 героя, дарэчы, персонажы прыгожа намаляваныя. Вось. І вось ты глядзіш, тыпу, ну, гэта тая ж самая барда. Зразумела, што нічога чакаць не трэба было. Ты тут геймплей увидел, конечно, у гэтым трэйлера. Ну, бля, я кажу, вось, менавіта ўжо на самом движке гульні. Ну окей, вот. Крыху показали геймплей на самом конце. Как вы разумели, так, геймплей показывали за хвилина 52, хвилина 56, 57. Это только 5 секунд геймплея показали за весь трейлер. Ну так. Ну а что, тебе что, не хапае? Тебе мало? Ну... Хочешь больше? Ну, хочу увогуле зажрался, а не там синематики глядеть. Слухай, дядька, по апошнім гэтым даследаванням гульцы больше глядзяць гульні, чым гуляюць, калі што. Божах, ну я столькі зеваю зараз, што... Карацей, дата выхаду 25 год. Ці буду я чакаць? Чаму? Таму што гэта тая ж самая барда. Я ўпэўнены, што гэта будзе так жа весела, але, як заявілі, будзе менш сартырнага юмару, бо мы працуем з вельмі добрымі сцэнарыстамі. Я такі, бля, а які сэнс? Гэта не тое. Project Centaur. Гэта новы экшн. Вельмі дзіўна, таму што, тыпу, гэта экшн стваральнікаў Якудза. Вось, а Якудза, калі хто гуляў і ведае, гэта не такая мрочная гульня, як магло бы паказацца. І тут выходзіць гэты трэйлер Project Centaur, і ты такі, нешта цікавае, а потым тут пачынаецца мардабой, пачынаецца кроў, і ты такі, бля, Якудза, але чаму так? І, дарэчы, вось гэты час, калі я не памыляюся, гэта індустрыялізацыя. Японія 1915 года. Ну. Для аудыоверсіі просто. Ты... Ну вось, гэты час індустрыялізацыі. Мне вельмі спадабалася гэты... Вось тут пачынаецца экшон. Мне вельмі спадабалася гэты час, таму што у гэтым Red Dead Redemption другім таксама плюс-мінус гэты час. Але ў Red Dead Redemption паказана Амерыка гэтага часу. І тыпу пра Амерыку ў часы індустрыялізацыі гэта ўсё зразумела. А тут паказана Японія часоў індустрыялізацыі. То бок людзі ходзяць у кімано, ездзяць людзі на лашадях, і пры гэтым трамваі, блядь. Ты такі, блін, прыгожа. То бок, ведаеш, нешта новенькае з'явілася. Дарэчы, ёсць яшчэ адна гульня, якая таксама будзе паказваць гэты час індустрыялізацыі, але ўжо у Сярэдземнамор'я, карацей, у Сіцыліі. Калі вы зразумелі, пра што я, то падабайка, каментары. Добра. Лепшая ролевая гульня гэта метафора і фантазія. Магчыма заслугоўна. Я не ведаю. Як дзіўна, што не Астробот. Ну так, слухай, у Астработе так шмат ролевых. Ну, конечно. Virtual Fighter, я уже казаў, гэта новая частка ад той же студыі, якая робіць Якудза. Ось. Пакуль што няма ніякіх падрабязнасцей аб гэтым. Пакуль што. Як яно будзе далей? 90% гэтага тыпу калісьці. Ну, слухай, па некаторым гульням на дадзены момант ужо ёсць некаторыя падрабязнасці, пра которые можна распавесці, але не тое, каб вельмі шмат іх. Вось, ну вось пакуль паглядзіце ці не глядзіце. Яно табе трэба? Не. Мог бы не запускаць. Тут ёсць адна такая рэч, як ведаеш, такі слон у лаўцы. Так, новая гульня ад Naughty Dog. Як яно чытаецца? Naughty Dog. Похер. Не, ну карацей, тыя, хто The Last of Us і Uncharted зрабілі. Ой, карацей, яны нечакана для ўсіх, дарэчы, паказалі свой новы IP. Гэта цалкам новая гульня, якая распавядае гісторыю аб паляўнічай за галавамі. Паляўнічай, калі што. О, свет атрубіўся. Ну і похер.
вось якая трапляе ў бліз планеты, каля якой там знікае сувязь. Увесь трейлер просто прапітаны рэкламай. Гэта па-першае Porsche. Па-другое, мне здаецца, кожны слот просто вось, які быў, туды напіхалі ўсяго чаго заўгодна. Ну слухай, яно выглядае прышпільна, выглядае добра, але ведаеш, што самае цікавае? Выглядае як... Ты можаш зайсці... Ну ладно, скажы ты, скажу я. Глядзі, ты можаш зайсці на аккаунт PlayStation і там паглядзець, колькі ў гэтага трейлера лайкаў, а колькі дызлайкаў на самом афіцыйным аккаунце PlayStation, дзе сядзяць, вось ведаеш, гэтыя аматары плойкі. Гэта пиздец. Людзі просто звар'яцелі, не бачучы ні геймплея, не ведаючы ніякіх падрабязнасцей пра гульню. Яны такія, гэта хуйня, вы нам навязваеце ЛГБТ. Праз гэта? Так, праз лысую галоўную героіню. Тыпу, яна не прыгожая, нам не падабаецца. Вельмі шмат адсылак на... Гэта, дарэчы, актрыса Таці Габрыэль. Яна грала, ну ты хутчэй за ўсё не глядзела, а яна грала ў фільме Uncharted. Ну вось. І тыпу, калі ты паглядзіш проста ў яе фоткі, у яе стокі розных амплуа, гэта масакра. Яна там і лысая, і з дрэдамі, і з касічкамі, і з доўгімі валасамі, і з кароткімі валасамі, а вон там яшчэ і чалавек з гэтай Крэмневай даліны, ці як-то серыяла, якую ты зразумеў. Ты можаш над экранам заўважыць, калі ты бачыш. Карацей, людзі звар'яцелі, пачалі крычаць тое, што нам яно не трэба, гэта будзе гано, пры гэтым ніякага геймплею нічога няма. Але прыйшоў Ніл Дракман і такі, тыпу, я хочу зрабіць вельмі добрую гульню. Ось, Sony. Ну, Sony то добра. Карацей, тут вельмі шмат адсылак на Ковбоя Бібопа і на Акеру. То бок, Ніл Дракман натхняўся вось гэтым усім. Ніякіх падрабязнасцей пра гульню пакуль што няма. Adidas таксама можна ўбачыць. Але гульня адбываецца ў свеце, дзе людзі 80-х паляцелі ў космос. ВХС футурызм. Так. Вось гэта тыпу як было ў назад у будучыні. Вось гэтыя Адидасы, якія самі зашнуроўваюцца, баначка Пепсі, ўсё вось гэта. І вось мне цікава, ці будзе нейкія яшчэ такія адсылкі на сучасныя бренды у гэтай гульне. Было прышпільна, мне улічваючы, што ёсць Porsche, Adidas і Sony. Слухай, відос фрызіць вельмі моцна. Вельмі моцна, так. Цікава, чаму. Ну, карацей, калі што, ідзіце, паглядзіце. Выглядае прикольна, але ў той жа момант, вось, я табе, каб ты вельмі моцна не запарваўся, я табе зараз сам скажу, колькі ў яго соотношення лайкаў да дызлайкаў. Аккаунт PlayStation, 2 мільёна праглядаў. З 2 мільёнаў праглядаў, а яны схавалі дызлайкі. Цудоўна? Цудоўна. Карацей, я не бачу дызлайкі. Але на той момант там было нешта каля 300 000. Привет. Мне YouTube збесіўся. Бешенство Ютуба. Што у нас далей ідзе? У нас далей ідзе ад нашых любімых... Ну, я б хацеў сказаць, што гэта ад Telltale Games, але гэта не ад Telltale Games, гэта ад людзей выхадцаў з Telltale Games. Гэта тыя, якія зрабілі, калі я не памыляюся, Walking Dead, і якія зрабілі The Wolf Among Us. Вось. Яны зрабілі гульню з вельмі моцным акцёрскім кастам. Там і Аарон Пол, і яшчэ шмат знакамітых людзей. Дарэчы, Аарон Пол выйшаў. Гэта той з «Во ўсе цяжкія», The Breaking Bad. Вось, гэтая гульня пра супергероя, у якога, калі я не памыляюся, зламаўся касцюм, і ў выніку ён стаў секретаром супергерою. Гэта таксама будзе вось нейкі такая візуальная навела, дзе табе трэба кіраваць заданнямі супергерою. Таксама будуць вельмі шмат цікавенькіх смешненькіх дыялогаў. Усё, як мы любім. Здаецца, гэты менеджер просто будзе. Так. Гэта былы супергерой, які стаў просто менеджером у супергерою. Ну, прышпільна. Сама канцэпцыя сама мне падабаецца. Вельмі прикольна. Хацеў бы пагуляць, і хутчэй за ўсё я гэта набуду. Да, мультяшнікі я такое люблю, мало геймплея, да хера сюжэту. Так. Так, далей яшчэ паказалі Турок, калі што. Origins. Гэта... Бля, мне здаецца, самы бессэнсоўны анонс на гэтым ТГА.
Таму што ну перад тым як паказваюць новы Яго рабілі Cyber Interactive. я вельмі за іх рад, але перад тым як паказваць гэты трэйлер, хутчэй за ўсё трэба пускаць дысклеймер, што такое турак і чаму ад гэтага павінны бежаць людзі, таму што большасць просто не памятае, больш просто не ведае. Ну, так. Вось, карацей, калі хто не ведае, гэта барацьба індейца супраць дыназаўра ды іншапланецян. Усё, што вам трэба знаць аб гэтай гульні, вы будзеце рубіць дыназаўраў. Так, але па трэйлеру выглядае так, быццам бы тыранідаў замянілі. Карацей, калі што, гэта тая ж самая кампанія, якая зрабіла Warhammer 40 000 Space Marine 2. Вось. То бок я ўпэўнены, што там будзе вельмі шмат зарэндараных дыназаўрыкаў, якія на цябе бягуць, і ты можаш іх усіх забіць. Тыпу, ну, яны просто... Баёўка, дарэчы, выглядае вельмі сакавіта. Вось. Але я гэта не сакавіта, таму што вось там вось па гэтым 10 секундам баёўкі паказаны. Гэта не 10 секунд, анімацыя якаясьці. Ну, анімацыя добрая, ну, блядь, што, не бачыш? Улічваючы тое, што гэта кампанія, якая зрабіла Space Marine 2, ну можа. Не ведаю, трэба... Не буду я набываць гэтую гульню па той же прычыне, па якой я не набываў з Warhammer 40 000, але камусьці можа зайдзе. Звычайна на такі тэмы кажаш, трэба пачакаць. Вось. Платформаў няма, даты выхаду няма. То так. Далей у нас ідзе Мафія, новая частка Мафіі, The Old Country. Гэта тая самая гульня, про якую я казаў, гэта ідзе час індустрыялізацыі, але гэты час уже будзе адбывацца на Сіцыліі. Што на дадзены момант абяцаюць? На дадзены момант абяцаюць больш упору на нажы, вось, на бою нажамі, бо у гэты момант яшчэ не было аўтаматычнай зброі. Ну, магчыма, калі была, то яна была толькі ў США. Вось. Потым абяцаюць вялікія карты, мапы. Там не будзе адкрытай местнасці, але будуць проста вось вялікія, ведаеш, не карыдорныя карыдоры. Назовем гэта вось так. Выхад лета 25-го года. Нешта мне падаецца, што вельмі шмат гульні, якія будуць выходзіць лет. Ну, слухай, магчыма, выйдзе якая-небудзь Мафія, таму што, ну, канкурэнцыя у яе... Канкурыраваць з Мафіяй будзе складана. Вось, як бы ты не ставіўся да гэтай гульні, але гэта так, канкурыраваць з Мафіяй будзе складана. Асабіста, калі яна распавядае пра персанажы, якія ўсімі так любімы, гэта Дон Сальеры, гэта, калі што, гэта той самы Дон, на якога вы працуеце ў першай Мафіі, і тут пра яго станаўленне паказваецца да таго, як ён прыехаў у Асашай. Вось так, напісана лета 25-го. Будзе, не будзе, не ведаем. Наступная гульня Анімуша. Мне вельмі падабаецца назва Анімуша. Гучыць як твой сусед, які бухае вадзяру за сценкай. Ты гэта Анімуша. Табе спадабаецца той факт, што ў 2003 году Анімуша сумесна з НАЭФ, якія робяць розную перыферыю для прыставак Famicom, калі я не памыляюся, яны сумесна з Famicom і PlayStation, для PlayStation 2 яны зрабілі геймпад у відзе катаны. Нормас. Так, калі я не памыляюся, для першай часткі гэтай гульні. Таксама экшн ад Capcom, ходзіш і рэжаш, забіваеш, выходзіла, калі я не памыляюся, трэця частка. Вось. Што, атрымліваецца, што такім у нас быў ТГ? Вось. Так, засталася такі намінацыя. Апошняя прышпільная намінацыя, нават две. Прэмія Game Changer за заслугі ў індустрыі атрымаў Амір Сатват. Калі што, гэта чувак, які падчас масавых звальненняў шукаў людзям працы. Вось. І засталася гульня года. Гульню года ў гэтым годзе ўзяў Астробот. Ну, пра Астробот зноў-такі нормас. Тыпу, лепей, чым DLC для Elden Ring. Так, цікавая гісторыя ў чым. Астробот выйшаў выдаваць гэтую намінацыю, выйшаў Свен Вінкі. Свен Вінкі — гэта вельмі добры чалавек, які з'яўляецца, калі не памыляюся, гендырэктарам Larian Studio. Так. Ён выйшаў, і ён сказаў такую рэч, што сябры, трэба рабіць гульні для сябе, каб табе было цікава гэтым займацца. Сказаў, рабіце гульні, у якія захацелі б з намі гуляць. Так, а не толькі выключна дзеля грошай. Але кітайскі перакладчык нешта не так пераклаў,
і ў выніку кітайцы масава пайшлі заніжаць рэйтынгі Baldur's Gate 3. Чаму яму? Таму што астработаў з Steam нема. І карацей, зараз гэта вельмі смешна выглядае, калі ты заходзіш паглядзець рэйтынг Baldur's Gate, ты просто глядзіш тое, што ў цябе шкала ўся вышэй, потом хуяк, працаткі да чырвонай кропкі, потом зноў у гору пайшлі. Такі, блин, Свен, які ты прышпільны. Ну, так. Вось такі ТГ... З ягонымі поінтамі насамрэч. Так. Я вельмі чакаю новае якое-нибудь IP ад Larian. Таму я ўпэўнены, што гэта будзе вельмі добра. Такое вось ТГ на дадзены момант, дарэчы, вось крышачку мы праебалі момант, там Вожык выпусціў «Не пагражай цэнтралу». Так. Вельмі дарэчы, можна паглядзець на YouTube, калі што. Так, ну, слухай, ТГ закончыўся, але, ну, тыпу, некалькі намінацый там усё ж такі не было, таму вось што я прыдумаў. Я прыдумаў ПГА. Вось, і дадаў туды 4 намінацыі, вось, на якія мы з табой адкажам, каб закрыць урэшце рэшт гэты сраны год, вось. І першая намінацыя гэта навошта я гэта набыў года. PlayStation 5. Дарэчы, насамрэч даволі бессэнсоўна ў цябе гэта атрымалася. Колькі яна ў мяне месяц пражыла? Я набыў сабе вось гэты геймпад для свіча, ніводнага разу ім не карыстаўся. Я не разумею, навошта, у цябе ж ёсць. У яго быў колер. Але ж у цябе ёсць геймпад для свіча. У цябе ж быў Pro. Ну, не, гэта у мяне ён ёсць. Да, ну у цябе ёсць. У мяне быў іншы. Вось, таксама нейкі ноунейм. Кароч, я яго набываў, думаў, што я ва штосьці парублюся, але гульнявая імпатэнцыя за мяне вырашыла, што навошта гэта я набыў года. Вось, давай, яшчэ адна гэта намінацыя вельмі цікавая. Гульня, у якой я нахуй столькі праебаў час у года. Слухай, у мяне няма гульні, у якую я прям праебаў. У мяне ёсць гульня, у якую я цудоўна правёў час. Не, гэта не падыходзіць. Ну, в сэнсе, чаму не? Не, ёсць Diablo 4. Diablo 4? Я там больш за 100 гадзінаў у гэтым годзе ў ей прасраў. Моя гульня, у якой я настолькі нахуй столькі праебаў часу года, столькі часу, гэта прыблізна 10. Вось, я гуляў у мабільную версію EVE Online пад назвай If Echos. Вось, ніколі ў жыцці гэта не спампоўваеце, просто... Бля, гэта ж нейкая хуйня Нетыза, калі я не памыляюся. Ці ад Tencent? Я ўжо не памятаю. Кароч, гэта па свайму сэнсу, гэта насамрэч нагадвае Еву, але з вельмі ёбнутым донатам. Як і ледзь амаль любая мабілка. Ну так, вось. Абстрактная намінацыя. Што за хуйня года? Стругай. Гэта было, мне здаецца, у тым, тыпу, 23-м. Бля. Не, 24-м. Да, я не памятаю. Так, ну, я не ведаю, што для мяне, што за хуйня года, гэта серыял HBO падзея. Сур'ёзна? Ты паглядзеў? Бля, кажуць, вельмі раз'ёбны серыял. Чувак, усе ў адзін голас кажуць, што яго немагчыма глядзець. Ты з чымсьці блытаеш. Пачакай, заходзім на MDB. Ну, окей, я кажу пра сваё асабістае меркаванне. Не, пачакай, ты сказаў, усе кажуць. Я чуў такія рэакцыі, што, тыпу, яны са мной раздзяляліся, таму што я выключыў гэта праз 1,5 серыі і далей за ім сачыць не буду. Занудны, марудны, ім вельмі хацелася быць у якісьці момант як Дюна Дэні Вільнёва. 7,3. Раскошны і гэтак далей. У выніку мы глядзім на якіесьці цёмнае памяшканне. Вось, мы глядзім на літаральна як у Дюны Вільнёва. Ну, там хаця б ёсць пустыня прыгожая. Вось, ладно. У першай частцы яго шмат. Апошняя намінацыя для цябе, яна гучыць так. Нахуй я паглядзеў гэта года. Бля. Здаецца, ўсё ж такі таксама 23. Ну, гэта так. Слухай, мне падаецца, няма, бо большая частка таго, што я глядзеў, неяк датычна да нашых беларускамоўных перакладчыкаў, да нашых беларускамоўных дубляжораў, агучараў. Вось, а ўсё, што яны робяць, гэта чысты кайф, і таму, тыпу, няма нічога такога, што таке. Так. У мяне, нахуй, я паглядзеў гэта года, гэта анімэ Удзумакі, але не таму, што яно нейкае кепскае, ці...
цалкам нармальная, даволі крыповая, тыпу выконвае сваю функцыю. Я яго паглядзеў у той момант, калі мне гэта было зусім не трэба, вось яно мне просто сапсавала настрой, я такі нахуй я гэта паглядзеў. Таму неяк так. Што, Вадзім? Трэба Яшчэ заанансаваць... адзін год. Да, трэба заанансаваць апошні падкаст гэтага года, які выйдзе, мы пакуль не ведаем. Ну, тыпу, бліжэй да... Ну, хутчэй за ўсё ён выйдзе недзе ці ў нядзелю, ці ў суботу. Ну... Гэты падкаст выйдзе хутчэй за ўсё, спадзяюся, што ён выйдзе заўтра, то бок у аўторак 24-го. Вось, бо я заўтра буду яго мантыраваць. Калі ты яго не свядзеш заўтра, я прыйду за цябе. Вось. Ты ведаеш, дзе жыву. Я ведаю, дзе ты жывеш. Вось, што хочацца сказаць, дзякую вам вялікі за гэты год. Вось, што былі з намі гэты год. Да, падкасцік для нарэзкі салатаў вось 10 праз пару у мяне как быццам бы рожкі. Ну вось, што, лайк, шэр, патрыён, заносьце грошы, уступайце ў элітарку. Слухай, не заносьце грошы нам, заносьце майму роднаму гуку, а не белу каму заносьце. Хацелася б сказаць, што крышачку мы праебаліся ў гэтым годзе. Так, спадзяемся, мы ў гэтым годзе выпусцілі роўна ў 2 разы менш падкастаў, чым так, спадзяюся, што ў гэтым годзе у наступным годзе мы зможам неяк выправіць гэтую. Бо, ну, апошні час у нас стала атрымлівацца. Ну, вось, так. У нас такі быў праёб за мінулы выходны, таму што ні ў цябе, ні ў мяне не было, проста літаральна не было часу. Так, і ўсё. Так. Вось. А так, мы пакуль што намагаемся трымаць перыядычнасць. Спадзяюся, што вы гэта хоць неяк ацэніце лайкам, каментаром, напішыце дзякуй за мову, як заўсёды каментар. Крышачку больш актыўнасці на YouTube, дзядзькі. Я хочу стрыміць на YouTube. Таму нам трэба 1000 падпісчыкаў, шмат каментароў, шмат прагляду на YouTube. Калі ласка. Я таксама так думаю. Добра. З Новым годам.